Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прабачце, але ў мяне няма часу размаўляць. Трэба вельмі важную справу скончыць. О, зараз Янка прыйдзе і з вами пагуляе, а я пабег. Ой, усім прывітанне. О, Яночка, салют. Добра, што ты не спазнілася. Заставайся з гледачамі, а я пайшоў. Куды? У свой пакойчык. Але навошта? Трэба скончыць адну вельмі важную справу. Менавіта зараз? Падчас калыханкі? Ну, уяві сабе. Ну. Цікава, што гэта за справа. Ой, навошта у цябе ў лапах змятая папера? Ой, Янка, колькі пытанняў. Давай я вярнуся і потым табе ўсё раскажу. Не! Так я тебе не отпущу. Рассказывай, что за справа. Да няма калі мне размаўляць з табой. Калі я справу не скончу, на мяне дзядуля раззлуецца. Цікава. Ты что, пообяцаў дзядулю малюнак зрабіць, а у цябе не атрымалася? Ніякі малюнак я нікому не абяцаў. А папера тады навошта? Ты макулатуру для дзядулі збіраеш. Не здагадалася. Так, усё, хопіць размоў. Сядзі тут і чакай мяне. Я зараз вярнуся. Сябры, вы не ведаеце, што Топа прыдумаў? О, пайду тихенько погляджу, што наш Мішка ў сваім пакойчыку робіць. Цікава ж. Топа! Яна! Ты чаго ляціш як шалёны? Ледзь з ног мяне не збіў. А ты чаго пад нагамі круцішся? Я справу дарабіў, вярнуўся. Всё, давай гуляць. Давай. Толькі спачатку скажы, што ты рабіў у сваім пакойчыку. Не скажу. Топа, але так несумленна. Мы з гледачамі твае сябры, а ў цябе ад нас сакрэты. Ой. Топачка, здаецца, у нас у пакойчыку дымом пахне. Не, Яночка, табе падалося. І нічога не падалося. Дакладна пахне. Ёешкі! Што такое? Топа, з твайго пакойчыка дым ідзе. Які дым? Нічога не бачу. Топа, ты што з табой такое? У тваім пакойчыку нешта гарыць, а ты нічога не адчуваеш і не бачыш? Янка, без панікі, усё пад маім кантролем. Што? Пад кантролем? Топа, у нас пажар! Эй, кто-небудзь, ратуйте, дапамажыце, мы гарым! Добрый вечер, деточки мои любые кветочки, что за крик тут? Дядуля, у пакоі Топы штосьці гарыць. Ой, сапраўды дым ідзе. Зараз я пагляджу, што там адбываецца. Магчыма, пажарных трэба выклікаць і на вуліцу бегчы. Ой, мамачкі, прызнавайся, Топа, тваіх лап справа. А калі наш дом згарыць? Да я не хацеў. Ну, Топа, ну, шкоднік, зараз ты ад мяне атрымаеш. Ой, Олечки. Ай, так, ой, ну, дзе той шкоднік? Выходь, Топа, зараз ты ад мяне атрымаеш. Дядуля, чаму вы селі? Трэба ж на вуліцу бегчы і пажарных выклікаць. Не трэба, супакойся, Яночка. У Топы у пакоі загарэлася папера, але я затушыў яе. Ось. Ой, але трэба разабрацца, чаму загарэлася папера. І на гэтае пытанне адкажа нам Топа. Ось, а ну, выходзь, шкоднік, где ты там? Абяцайце, што караць мяне не будзеце, інакш не выйду. Ось, а трэба было, але вот, ўсё добра скончылася. Так што не бойся, выходзь. Ты тут, я тут. Ага, цудоўна. Ну, а цяпер растлумач, чаму загарэлася папера ў пакоі тваім? Чаму? Таму, Ну? Таму
что вы мне сказали порядок у покойчику навести. Ну, так при чым тут пожар? Да просто справа у мяне шла вельмі марудна. Ну, это зразумела. Ты ж не любишь пробираться. Вось я і успомню выраз. Усё ў руках гарыць. І каб справа хутчэй ішла, вырашыў скласці ў пакоі невялічкі касцёр. Ну, то... Ой, От, дзядулечка, вы абяцалі мяне не караць. О, сапраўды абяцаў. Ну, так як табе у галаву такое магло прыйсці, скажы? Дядуля, Ага. а сапраўды, што значыць выраз «усё ў руках гарыць»? Гэта азначае, што ў чалавека праца спорыцца, ідзе вельмі хутка і спрытна. Так кажуць пра умелага і працавітага майстра, у якога ўсё атрымліваецца лёгка, хутка і якасна. Вось. І сапраўдны агонь тут ні пры чым? Абсалютна. А ты, Топа, як мог у лапы запалкі ўзяць? Гэта ж дзецям катэгарычна забаронена. Ой, разумнічка моя, правильно. Ну, не подумал я. Докладней, подумал, але неправильно. Ну, пробачьте. Ну, я з тобою яшчэ разбяруся, дзе ты запалкі ўзяў. Не трэба со мной разбираться. Я ўсё зразумел. І зараз пойду і ў сваім пакойчыку парадак навяду. Ага. І глядзі, каб у цябе у лапах усё гарэла. Значыць, рабі ўсё хутка, але якасна. І памятай, запалкі не цацкі. Да я цяпер гэта на ўсё жыццё запомню. Як я ледзь дом не спаліў і без мультика застаўся. Ух. Эх, побег прибираться. Ой, а вы, сябры, ніколі не робіце як Топа? О, ось і малайцы. Тады будзем глядзець мультыплікацыйную казку. Все, у маім пакойчыку полный парадак. О, я праверу. А зараз, дзетачкі, мои любыя кветачкі, час рыхтавацца да сну. Бяжим мыть тварики, чистить зубки и отправляемся у ложечки на мягкие подушечки под любимые ковдрочки. Добраніч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай,